Паверыць у сябе і сабрацца з думкамі. 4 гады таму Андрэй упершыню паспрабаваў наркотыкі. На працягу 3 гадоў яны былі яго бадай што лепшымі сябрамі, але менавіта яны і сталі прычынай псіхічнага расстройства. У мужчыны з'явіліся галлюцинации. Гэта і стала прычынай звароту ў псіхалагічную службу. То бишь я не мог уснуть, у меня были визуальные, психологические, слуховые галлюцинации. И практически каждый день они меня посещали. Спустя это время могу сказать, что смотрю на это со страхом. Дзякуючы інтэнсіўнаму лячэнню зараз галлюцинацыі для Андрэя з'ява рэдкая. Штогод спецыялісты псіхіятрычнага профілю в обласці выяўляюць 10 тысяч і больш выпадкаў псіхічных расстройстваў. У 85% хворых яны добра і хутка лечацца. Дарэчы, амаль кожны 4-й жыхар планеты пакутуе ці пакутаваў ад такіх хвароб. Они встречаются на 2-м месте по частоте среди всех болезней, после болезней сердечно-сосудистой системы. То есть это достаточно частое явление. Бояться контактов с психиатрической службой не надо, как бы это ни банально звучало, что раннее обращение способствует более быстрому и качественному выздоровлению. У групе рызыкі псіхічных расстройстваў у першую чаргу людзі пажылога ўзросту і дзеці, прычым другія пакутуюць часцей. Психологическая коррекция и психотерапия, и помощь вообще психиатрическая в первую очередь нужна детям, потому что идет в этом возрасте становление психики. Детская психика шатка, не сформированная, поэтому мы оказываем всю возможную поддержку для детей, особенно подросткового возраста. Зварот да ўрача-псіхіятра не азначае пастаноўку на ўлік. Патрэбу ў дыспансерным наглядзе маюць толькі 30% пацыентаў. Дарэчы, на дапамогу да спецыяліста можна звярнуцца і ананімна. Галоўная своечасовая тэрапія. І тады захаваць псіхічнае здароўе на 100% магчыма, упэўнены медыкі. Ганна Бойкевіч, Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».